Асноўныя правы назіральнікаў за выбарамі адпаведна 13 артыкула Выбарчага кодэкса Рэспублікі Беларусь. Назіральнікі маюць права прысутнічаць на паседжаннях камісій, прысутнічаць пры пламбіраванні або апечатванні скрыняў для галасавання. Знаходзіцца ў дзень галасавання ў памяшканнях для галасавання з моманту пламбіравання або апечатвання скрыняў для галасавання да заканчэння падвядзення вынікаў галасавання. Прысутнічаць пры дэтэрміновым галасаванні, галасаванні па месцы знаходжання грамадзян, правядзенні паўторнага падліку галасоў грамадзян. Назіраць за выдачай бюлетэняў і ходам галасавання. Звяртацца з прапановамі і заўвагамі па пытаннях арганізацыі галасавання да старшыні участковай падліковай камісіі або яго намесніка. Атрымліваць інфармацыю аб выніках падліку галасоў і складанне пратаколаў камісій аб выніках выбараў. Знаёміцца з пратаколамі участковых камісій аб выніках галасавання і пратаколамі аб выніках выбараў. Зрабіць копію пратакола участковай камісіі аб выніках галасавання. Накіроўваць звароты ў адпаведную ці вышэйстаячую камісію або пракурору аб устраненні парушэнняў выбарчага кодэкса і іншых актаў заканадаўства Рэспублікі Беларусь аб выбарах. Назіральнікі не маюць права займацца агітацыяй у любой яе форме, аказваць кандыдатам выбараў інфармацыйную, метадычную, фінансавую або іншую дапамогу, ствараць перашкоды ў правядзенні галасавання, ажыццяўляць дзеянні, якія парушаюць тайну галасавання, весці апытанні грамадзян, якія прыбылі для галасавання і прагаласавалі, запаўняць за грамадзяніна па яго просьбе бюлетэнь, ствараць перашкоды для працы камісіі. Знаходзяцца каля сталоў выдачы бюлетэняў, каля кабін і скрыняў для галасавання. Умешвацца ў працу камісіі. Акрамя правоў назіральніка адпаведна Выбарчага кодэкса Рэспублікі Беларусь, варта прытрымлівацца правілаў кодэкса незалежнага назіральніка. Сярод іх назіральнік павінен захоўваць строгую бесстароннасць пры выкананні сваіх абавязкаў і ні ў якім разе не можа выказваць перавагу ў адносінах да партыі кандыдатаў ці адносна якіх-небудзь спрэчных пытанняў, якія ўзнікаюць падчас выбараў. Назіральнік павінен выконваць свае абавязкі ў ненавязлівай манеры і не павінен умешвацца ў выбарчы працэс. Высновы і заключэнні назіральніка павінны быць заснаваны на асабістых назіраннях ці на выразных і пераканаўчых фактах і доказах. Назіральнік не павінен уступаць у канфлікт і спрэчкі з праўладнымі назіральнікамі і разумець, што магчымы правакацыі. Назіральнік не павінен падвяргаць сябе празмернай рызыцы.